У нашу эпоху, калі ўсё ад тэхнікі да палітыкі імкнецца набыць надчалавечыя маштабы, мы павінны растлумачыць усім і кожнаму, што і надчалавечае бярэ пачатак у чалавеку. Менавіта таму мы кожны дзень збіраем з зямлі найдрабнейшыя крупінкі велічы. Трэба дапамагчы людзям жыць на гэтай зямлі зараз, сёння, згібацца пад цяжарам зла, але не скарыцца з ім. Андрэй Стиль, 1960 год. Сапраўднае жыццё мастака, як правіла, не супадае з храналогіяй яго фізічнага існавання. Шлях Язэпа Драздовіча – гэта чарада бясконцых пераўтварэнняў у свеце рэальным і ў свеце выдуманым, у свеце яго фантазій і спадзяванняў. 20е стагоддзя гэтых спадзяванняў не падманула. Навізна, якая мяжуецца са звычаямі стагоддзя каменнага, шакіравала, раздзірала, але не спусташала душу Драздовіча. Мастацкае ўспрыманне, дадзенае нам прыродай, гэта і адзнака нашага чалавечага пачатку. Як захаваць гэтую першазданную крыніцу? Як накіраваць яе ў рэчышча стварэння, а не разбурэння? Як служыць прыгажосці без усялякіх умоў і агаворак? Як проста выжыць і не згубіць чалавечнасці? Адказы на гэтыя пытанні мы шукалі ў дзённіках Язэпа Драздовіча, шукалі ў расказах людзей, хто ведаў яго асабіста, у расказах тых, хто робіць усё, каб творчасць вечнага вандроўніка зрабілася часткай нацыянальнай і культурнай спадчыны Беларусі. Усё гэта ў нашым фільме. У фільме пра чалавека цікавага і разам з тым трагічнага лёсу. У фільме пра Язэпа Драздовіча. Сягоння дзень пакровы, па стараму стылю 1 акцябра, дзень майго ўраджэння, у застенку пунькі на пушчы Цытавізм. Рад быў бы памянуць гэты дзень, ды не маю з чым. І ці прыйдзецца мне калі хоць бы раз ды адзначыць па-людску, як дзень нараджэння, як дзень асабістага свята майго. Беднасць, дастаткі не пазваляюць. Побієнський тут жив, і він жив у Кулаї. А так малював, ходив, по тавитках, і по ліплянях, де хто скаже, що малював. Ну, а так, ну, що делал? Нічого я не був, що ж він паном був, ні ж не паном був, аж сатай, тільки з малювства. Нічого він скотини не держав, нічого, а землі тільки що, на цибулю горошчики. Ну, що, более він нічого. З народом я жив добре, спокійний був. Выйдите, это сядете, на лес глядите, вымаливаете все. Наиболее погляну осины. Сядите и глядите все, и малюете. Я вспомнил. Позже его говор. Я зменная натура. Праз кожных 3 гады што-небудзь новае начну. І нішто ў мяне больш 3 гадоў не трымаецца. І праз усё жыццё маё так. Па 3 гады з натхненнем чаго-небудзь вучуся і працую. 3 гады для мяне маюць нейкае значэнне. 3 гады я быў пастухом у падарослыя леты, а разам з гэтым 3 гады пісаў вершы паводле тадышняй маёй граматы у расійскай мове. 3 гады араў ды красіў. 3 гады патраціў на мастацкую школу і агульнае сваё развіццё, веды прызначальнасць. 3 гады мне належала служыць у салдатах, дзе вучыўся медыцыне і агульнаму прыродазнаўству. 3 гады працаваў як фельчар. 3 гады аддаваўся грамадска-супольніцкай працы. 3 гады пісаў як пісьменнік. 3 гады аддаваўся краязнаўству і этнаграфіі. 3 гады набываў мастацкім педагогам. І ўжо 3-й год як вандроўны народны мастак. Ну ён пры Польшчы, я ведаю яго, пры польскай панскай Польшчы. Ён быў патрыёт нацыянальнага напрамку, беларус, шчыры. Ён
усе бакова такі адукаваны чалавек. Па-першае, ён і пчелаводствам занимаўся. Занимаўся ён і народнай медыцынай. Ён распаўсюджваў свае малюнкі, якія рысаваў тут Лужкоўскай этой зоне. Тут яго родзічы дворнаўскім сельсавеце. Яны прыязджалі да мяне, Арсеній Ліс прыязджаў, забіраў матэрыялы праз яго. Потым, вот рэчонак, што я ведаў, расказаў яму. Потым быў вопратка яго такая была, некая напалеоновскую шапку, льняную такую шапку носіў. Ведаеце, у народзе яго, простонароде не разумели. Просто-таки чудаком так представляли. А фактично это был человек с великой литеры. А ўсё ж таки, наша Эдысёнка адна з найпрыгажэйшых рэк Беларусі, якія пекныя, стромавысокія берагі. Так і здаецца, плывучы ею, што ты плывеш не ракою, як стол роўных роўнасцей, а ракой нейкай невядомай горнай краіны, дзе берагі ракі месцамі, што высокія сцены мураў. Прыгожая мясцовасць гэтае залессе. Колькі мастацкай красы ў гэтых азорах, што расцягнуліся ланцугом, адно за адным, серабрыстымі плямамі між узгоркаў. Распаўсюджваў ён літаратуру беларускую пры панскай Польшчы, беларускія календары. Вось я яго і распаўсюджальнікам таксама. Там кірмаш быў у нас тут гэта месца, вот видите, скверик. Беларускія календары прывозілі з Вільнюсу, і мы распаўсюджвалі. Адначасова ён пасля акупацыі вёў маляванне, рисаванне в школе у нас. Яго тэматыка такая больш не астралагічная была. Ён так любіў і простое праз дзяўчат, і праз маладзёж, і еще ўсё это вязываў. Самое больше яго цікавіла астрономія. Ён нам, юнакам, расказваць, мы не разумели яго, не разумели. А теперь, як вот стали расследовать праз яго жыццё, пра творчасць, як самі мы дозрели до, знаете, зразумелі, што чалавек прыродай адароны быў. Хотя, я же говорю, просто народе его не разумели. У Германовичах мимоходом был на кірмашы, дзе меў прыемнасць напытаць і бяседаваць з сваімі знаёмымі, былымі суседзямі, старыкамі. Все яны стареюць, а лікам іх все меншаюць і меншаюць. І прыпамінаюцца мне словы брата майго Гераніма, калісь у Германовичах на фэсце. Глянь на гэтых людзей, колькі іх тут ёсць, а праз гадоў паўсотні ніводнага з іх не будзе. Кто не увидит, то есть вот ходил по лесам, глядел по деревам. И он с нами мало занимался. И он, я не знал, и он эти... Я не знал, что он еще знал по лесу, он интересовался лесами с этими. Только помню, как я ухвалил просень, укрутили, не было того детства. Так это я знаю. А так он таки был, а каури малевал и нам, и дарма даст. У меня не есть, я и моя литва каля. Бедный был человек. Але добрый был человек. Добрый. Ни у его жонки было, ни у его детей не было, никого мы не видели, иначе не ходил. По лесам ходил, по кустам ходил, сюда ходил по дороге. И, как сказал, дурный, разумный отец, а он ходил по дороге, по лесу, не знаю. Все знал. Вот. Вяртаючыся з Юркова, ідучы на лужкі, і як зазвычай прысеўшы на трохкутную каменную пліту адпачнуць, успомніў жальбу майго бедака брата, і горка, як ніколі заплакаў. Рад бы яму чым небудзь памагчы, ды бяссілен, не маючы ні з чаго. Кожен раз, праходзячы міма германаўскіх могілак на Цярэшкаўскай даліне, не раз уздыхнеш.
Тут матчына магілка, а побач брончыны дачушкі. І на душе маёй ляжыць абавязак паставіць помнікі на іх. Чалавецтва зможа выказаць усё, калі кожны з нас, атрымаўшы ў спадчыну дары мінулага, дапоўніць іх новымі думкамі, новымі марамі. Кожная эпоха узбагачае сваім вопытам вобразы і тэмы, якія прыйшлі да яе з мінуўшчыны. Так нараджаецца ў нас імкненне да пашаны. Няма сучаснасці без мінуўшчыны, няма авангарду без пераемнасці. Нельга быць пераемнікам, калі няма спадчыны. Вяртанне вечнага вандроўніка было доўгім. Доўгім і карпатлівым будзе шлях асэнсавання яго творчасці, філасофіі, мастацкіх вобразаў, эстэтыкі думак і матывацыю дзеянняў. І тут да месца ўспомніць словы сучасніка Язэпа Драздовіча, французскага літаратара Леона Мусінака. Для нас прыемлемы ўсе жанры, калі мы зможам у іх мастацка трансфарміраваць і адлюстраваць рэчаіснасць. Здаўна людзі вераць, што на Беларусі Бог жыве. І ў казках пра гэта кажуць, што вось хадзіў Бог па Беларусі, сустракаўся з людзьмі. А потым сталі людзі заўважаць, ці так вот легенды складваюць, што хадзілі па зямлі прарокі, якія прадказвалі будучыню і казалі, як будуць людзі жыць надалей. Такім жа самым прарокам быў Язэп Драздовіч. Яшчэ ў 30-е гады ён прадказаў палёты людзей у космас, пра тое, што першымі высадзяцца на месяц амерыканцы, пра тое, што людзі будуць лётаць на Марс і на іншыя планеты. Прадказваў ён розныя гістарычныя падзеі, якія будуць адбывацца. І Драздовіч, як мастак-прарок, здолеў зробіць тое, што да яго беларускім мастацтве не зробіў ніхто. Ён першы з мастакоў усвядоміў сябе беларусам, стаў па сутнасці пачынальнікам беларускай мастацкай школы новага часу. З яго іменем звязана з'яўленне і пачатак на Беларусі мадэрну. Класікай з'яўляюцца яго графічныя малюнкі. І наогул творчасць Драздовіча – гэта скарбніца беларускай культуры, таямніца, якую яшчэ ніхто не здолеў разгадаць. Прарок, мастак, вандроўнік, пісьменнік, астраном, гісторык, мовазнавец. Драздовіч крочыў і крочыў па Беларусі, нібыта збіраўся з гэтай зямлі беларускай трапіць у сусвет. Маюцца на відоку таксама заказы і насценныя дываны. Праўда, зарабіць тут ліквідацыю шмат не прыйдзецца, бо за бясцэнак. Але няма чаго рабіць, і трэба і гэтым карыстацца. Будучы бясхатнім і безработным, бо няма іншай рады. Трэба ратавацца хоць бы гэтым ад безрабоцы, а заадно не забываючыся і аб росквіце беларускага народнага мастацтва. Ну і так атрымалася, што от бурсукі якраз знаходзяцца паміж Лужкамі і Германовічам. Это вёсачка невялічкая, дзе я зараз адпачываю. І сапраўды шмат гадоў мне прыйшлося прайсці сцежкамі Драздовіча. Фактычна маімі намаганнямі і маім энтузіязмам пры падтрымцы маіх сяброў мы адкрылі помнік на магіле Язэпа Драздовіча. А в мінулым годзе правялі цудоўны пленэр, дзякуючы асветніцка-культурнаму таварыству імя Язэпа Драздовіча і Міхасю Райчонку. Ну так, на будучае, калі гаварыць, у 98 годзе ўжо будзе 110 гадоў Язэпу Драздовічу. Поэтому нават на лаве вот этой сяджу, і то яна гаворыць про Драздовіча. Яна зроблена па эскізам Язэпа Драздовіча. Вось. Хаты той уже нема, а засталася на лаве. Дома у мяне захоўваецца дыванок даволі цікавы.
Дроздович, это млын на рэчцы Аута. Наогул, конечно, Дроздович, калі падарожнічаў, то у дзённіках ён не пісаў, што я падарожнічаю. Я пераношуся з Лужок Германовича, з Германовича, там, у Летнікі і так далее. Пераношуся, касмічная языка нейкая. Постаць, сам Дроздович, касмічны. Але яшчэ не адкрыты поўнасцю. А вось і падрахунак. Усяго таго, што я мог зрабіць у працягу апошняга лета. Паўкапы сценных дываноў, дэкаруючымі вясковыя дзасцянковыя хаты навокал Лужок і Улінскай пушчы. Каля дзесятка локавых партрэтаў і партрэцікаў з натуры для людзей і каля паўсотні мадэлізаваных лекцыяў з астраноміі. І вось Язэп Драздович – такі чалавек, якому лёс надзвычай шчодра дзяліў. Ён і мастак, ён і разьбяр, ён і паэт, ён этнограф, ён фалькларыст, ён даследчык космасу. Язэп Драздович шмат вывучаў руіны мірскіх, навагадскіх, трокскіх замчышаў. І вось шлях да Драздовіча павінен быць светлым, бо ўсё жыццё яго было змрочнае. Заўтра субота, 13 кастрычніка. Калі дасть Бог добрую сухую пагоду, іду зноў дарогу. Туды, дзе можна знайсці прыстанішча для працы сваёй мастацкай, хоць на час зімового хлеба. Пора падумаць і для сябе, што дзеля навукі, а што як мастацтва дзеля мастацтва. А для гэтага патрэбна перадусім утульная, цёплая і светлая здаровая хата-кватэра і добрыя харчы, без чаго ніякая хатняя навукова-мастацкая праца немагчыма. Дай же, Божа, каб усе мае надзеі збыліся. Людцы, дзякуй за хлеб, абавязан вам хлебам. Я, Дроздович Язэп, не адзіны пад небам. Габелен сінявы, колькі таленту Божа, я вас помню, а вы успамяніце, можа. Дроздович Язэп Нарцизович, мастак, скульптор, этнограф, археолог, фольклорыст, паэт, пісьменнік, астраном, настаўнік, нястомны вандроўнік. Нарадзіўся 13 кастрычніка 1888 года. Памёр у 1954 годзе у поўнай адзіноце, пакінуты ўсімі.